каб вось не займацца гэтым, не шукаць жыве, не жыве, яно зараз пачынае глядзець на то, хто валодае. І калі ты лічышся дармаедам, але валодаеш кватэрай, то для цябе будуць нейкія кошты ў 4 разы на атапленне будуць падвышаны. Але ж гэта будзе тычыцца ўсіх, хто там жыве. Канешне. Праз гэта, ну, канешне, мы разумеем, што той уладальнік гэтай кватэры разложыць на ўсіх, хто там жыве, і гэта будзе несправедліва, вышэй ступені несправедліва, гэта будзе не па закону, але гэта такі адчай, калі ты не можешь, у тебя есть загад, ты не можешь знайти гэтых людей, забраць грошы, ну вось давайте зробім так. А можа гэта таксама ударае ў тых, хто з'ехаў, і альбо перадусім у тых, хто з'ехаў? Аліна, вы маеце рацыю на ўсе 100%, магчыма, на 1000%. Канешне, за гэтым усім стаіць у тым ліку і жаданне пакараць тых, хто з'ехаў, тых, хто не жадае вяртацца, тых, хто уладкаваўся ўжо ў Польшы, Літве ці ў іншых краінах, але ўсё ж такі, ну, на жаль, валодае яшчэ некай нерухомасцю ў Беларусі, не паспеў, напрыклад, прадаць.